працягваем слухаць казку Вільгельма Гауфа «Карлік нос». У першых трох частках мы даведаліся, як зачараваны Якаб ператварыўся ў брыдкага карліка. І яго не пазналі нават родныя бацькі. Тады ён стаў выдатным кухарам у палацы герцага. Вось так малы на першы час быў забяспечаны. І ён не зганьбіў сваёй пасады, бо варта сказаць, што пакуль карлік нос быў у доме герцага, той стаў зусім іншым чалавекам. Раней ён меў звычку кідаць талеркі ці падносы, якія падносілі да стала, кухарам на галаву. І ніводны кухар без дрыжыкаў і страху не заходзіў да яго са стравамі. З таго ж часу, як у доме з'явіўся карлік, усё, здавалася, чароўна перамянілася. Уладар цяпер еў не тры разы ў дзень, а пяць, каб атрымаць сапраўдную асалоду ад умельства свайго самага маленькага служкі, і ні разу не пакрывіўся ад незадавальнення. Не, ён лічыў усё новым, трапным, быў ветлівы, прыемны, і дзень пры дні тлусцеў. Часта сілкуючыся, ён клікаў майстра кухара і карліка носа, усаджваў аднаго справа, другога злева ад сябе і сваімі пальцамі запіхваў ім найсмачнейшыя кавалкі ў рот. Прыхільнасць, якую яны абодва ўмелі высока цаніць. Карлік быў цудам горада. Людзі, на прамілы бог, выпрошывалі ў галоўнага кухара дазволу паназіраць, як гатуе карлік. І той сёй з самых знатных людзей нават дамогся ў герцага таго, каб іх слугі маглі атрымаць у карліка кулінарныя ўрокі. І каб не сапсаваць настрой іншых кухараў і не выклікаць зайздрасці да сябе, нос аддаваў ім грошы, выплачаныя панам за навучэнне іх кухараў. І жыў ён пажываў амаль 2 гады, заможны ў пашане, але думка пра бацькоў засмучала яго. Так нос жыў без асаблівых здарэнняў, пакуль не здарыўся наступны выпадак. Карлік нос, робячы пакупкі, быў спрытны і ўдачлівы. Таму ён сам хадзіў, наколькі яму дазваляў час, на рынак, каб купіць птушку і садавіну. Аднойчы раніцай ён пайшоў на гусіны рынак і пачаў выбіраць цяжкіх тлустых гусак. Ён купіў 3 гусі разам з клеткай, падняў іх на свае шырокія плечы і накіраваўся назад у палац. І тут яму здалося дзіўным, што толькі 2 з 3 гагаталі і крычалі, як гэта робяць усе гусі, а трэцяя паводзіла сябе зусім ціха і унураная ў сябе ўздыхала і стагнала, як чалавек. «Яна хворая», – сказаў ён сам сабе, – «трэба паспяшацца, каб паспець яе засекчы і прыгатаваць». Але гусь адказала выразна і гучна: «Не сячы мяне, прашу, бо смяротна я ўкушу. Шыю не звярні, не рэш, бо тады і сам памрэш». Вельмі напужаўся карлік нос, паставіў клетку на зямлю, а гуська паглядзела на яго прыгожымі, разумнымі вачыма і ўздыхнула. «Вось табе і маеш», – усклікнуў нос. «Вы ўмееце размаўляць, паненка гуська?» Пра гэта я і падумаць не мог. «Ну, не бойцеся, навучаны жыццём не будзе прыносіць шкоды такой рэдкай птушцы. Але іду на заклад, вы не ад нараджэння апранутая ў пер'е. Я і сам калісьці быў затурканы вавёркай». «Твая праўда», – адказала гуска. «Я не нарадзілася ў гэтай вартай жалю абалонцы. Ах, ці ведала маленькая Мімі, дачка вялікага ватэрбока, што будзе забітая на кухні герцага?» «Супакойцеся ж, любая паненка Мімі», – суцяшаў яе карлік. «Пакуль я, сумленны хлопец і малодшы кухар яго светласці, ніхто не дакранецца да вашай шыі. Я адвяду вам у сваім пакоі закутак, і як толькі выпадзе магчымасць, я выпушчу вас на волю». Гуска падзякавала яму са слязьмі на вачах, а карлік зрабіў усё, як абяцаў. Засек 2 гусак, а для Мімі пабудаваў закутак, сказаўшы, што хоча адмыслова выкарміць яе для герцага. Ён карміў яе незвычайным гусіным кормам, а забяспечваў печывам і салодкімі стравамі. Як толькі ў яго быў вольны час, ён ішоў паразмаўляць з ёй і суцешыць яе. Яны расказвалі адно аднаму пра свае прыгоды, і нос даведаўся, што гуска была дачкой чараўніка Ватэрбока, які жыве на востраве Готланд. Калісьці ён пасварыўся з адной старой феяй, якая ператварыла яго дачку ў гуску.
Калі ж карлік нос таксама павёў сваю гісторыю, яна сказала: «Я крыху знаюся ў гэтых справах. Мой бацька расказваў мне пра гэта тваё раптоўнае пераўвасабленне. Калі ты панюхаў траўку, ты быў зачараваны пры яе дапамозе. І калі ты знойдзеш тую траву, то зможаш вызваліцца». Гэта было для малога вялікім суцяшэннем, але ж дзе знайсці тую траву? Аднак ён падзякаваў гусцы, і ў яго з'явілася кропля надзеі. У гэты час да герцага заявіўся ў госці сусед, князь, яго сябра. Таму герцаг паклікаў да сябе свайго карліка носа і звярнуўся да яго. «Но цяпер надышоў час, калі ты мусіш паказаць, ці майстра ты сваёй справы. Гэты князь, які гасцюе ў мяне, харчуецца, як вядома, лепш за ўсіх, за выключэннем мяне. Ён вялікі знаток вытанчанай кухні. Паклапаціся ж пра тое, каб мой стол кожны дзень быў сервіраваны так, каб князь не пераставаў здзіўляцца. Пры гэтым, каб не трапіць да мяне ў няміласць, ты не павінен, пакуль ён тут, гатаваць адну і тую ж страву двойчы. Глядзі, каб не чырванеў я перад ім», – так сказаў герцаг, а карлік прамовіў пакорна пакланіўшыся: «Няхай будзе, як вы кажаце, васпане. Калі гэтага хоча Бог, я зраблю ўсё, каб ласунак спадабаўся князю». Малы кухар паклікаў на дапамогу ўсё сваё майстэрства. Ён не шкадаваў прыпасаў свайго гаспада, а яшчэ менш самога сябе. Яго бачылі ўсяго ў воблаках дыму і агню, яго голас гучаў увесь час пад скляпеннямі кухні. Ён распараджаўся кухцікамі і пад кухарамі. Прыезджы князь ужо 14 дзён бавіўся ў герцага і жыў цудоўна і радасна. Яны сілкаваліся не менш за 5 разоў на дзень, і герцаг быў задаволены майстэрствам карліка. На 15-ты дзень герцаг паклікаў карліка да стала, прадставіў яго свайму госцю князю і спытаў, ці задаволены ён карлікам. «О, ты цудоўны кухар», – адказаў прыезджы князь. «І ты ведаеш, што значыць прыстойна пад'есці. За ўвесь час, пакуль я тут быў, ты не паўтарыў ніводнай стравы і гатаваў усё выдатна. Але ж чаму, скажы мне, ты так доўга не падносіш караля ўсіх страваў паштэт сюзэрэн?» Кухар вельмі спужаўся, бо ён ніколі не чуў пра гэтага караля паштэтаў. Але ён узяў сябе ў рукі і адказаў: «О, пане, яшчэ доўга думалася мне, ваша прысутнасць будзе радаваць гэты двор, таму я не спяшаўся. Бо чым можа парадаваць цябе кухар у дзень развітання, як не каралём паштэтаў?» «Ах, вось як!» – сказаў герцаг са смехам. «А як жа я? Ты, мусіць, хацеў дачакацца маёй смерці, каб потым парадаваць мяне. Бо і мне ты ніколі не падаваў гэты паштэт. Але падумай пра іншае развітанне, бо заўтра ты мусіш паставіць паштэт на стол». «Няхай будзе, як ты кажаш, пані», – адказаў карлік і пайшоў. Але пайшоў ён без радасці, таму што настаў дзень яго ганьбы і няшчасця. Ён не ведаў, як робіцца той паштэт. Таму ён пайшоў у сваю каморку і заплакаў над сваім лёсам. Вось бачыце, мае даражэнькія, бывае, што доўгі час мы не ведаем, як выправіць нешта ў сваім жыцці, але раней ці пазней абавязкова з'явіцца надзея на паляпшэнне. Часцей за ўсё мы сустракаем кагосьці, хто дае нам добрую параду. Яе толькі трэба пачуць. Так і наш Якаб зараз ведае, што ў гэтым свеце існуе чароўная трава, якая можа яго выратаваць. Але як толькі з'яўляецца шанец на паляпшэнне, з'яўляюцца і новыя выпрабаванні. Ці здолее Якаб прайсці праз іх, мы абавязкова даведаемся ў наступны раз. А зараз час рыхтавацца да сну. Добраноч, мае маленькія!